Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Похваленый Езус Христос, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы. І сёння, як кожны чацверг, а перш за ўсё кожны першы чацверг месяца, мы не толькі молімся менавіта о пакліканнях святарскіх і законных у нашым касцёле, але таксама ў 16 гадзін ёсць менавіта тая праграма, якая распавядае пра пакліканні. І сёння у нас у гасцях тутай вось мы запрасілі айца Сергея Трысціня, кармеліта Босага. Акрамя гэтага ён з'яўляецца настаятелем манашскай супольнасці, акрамя гэтага дырэктар школы сямейнага жыцця, акрамя гэтага адказны за будову касцёла парафіі Божага цела ў Мінску, акрамя гэтага папросту духаўнік, інакш кажучы, той, хто імкнецца кіраваць духоўным жыццём людзей. Да яго, наколькі я ведаю, па сведчаннях іншых людзей сапраўды вельмі шмат людзей звяртаецца, бо ён знаны так у нашым асяроддзі Мінска, таксама як чалавек глыбокай і вялікай духоўнасцю. І акрамя вось айца Сергея Трысціня, вось побач са мной, як заўсёды ў першы чацверг месяца, знаходзіцца вось наша Евгенія Найдовіч, таксама якая нейкім чынам падрыхтавала цэлую кучу, такую вялікую кучу, бо я гляджу на тое, што яна там намалявала пытанняў вось да айца Сергея. Похвалёны Езус Христос. Навеки вечны, амэн. Отец Александр, тут усё правда было пра яго, усё чыстая правда, акрамя аднаго пункту. Так? Ён не босы. Уже проверили, да? Ён не босы, гэта выкрэслівайце. Я думаю, столько эпитетов, что уже, правда, можно закругляться з нашай праграмай. Не, ну праграма толькі пачынаецца, і эпітэты, як кажуць, мы цяпер вось іх сказалі, але акрамя гэтага трэба нейкім чынам пацвердзіць. І па сутнасці ўся праграма існуе дзеля таго, каб пацвердзіць і заахвоціць і да малітвы, вось у інтэнцыях святароў, у інтэнцыях тых, хто прыгатаўляецца, і таксама паказаць гэты шлях, паказаць нейкім чынам тое, чым жыве святар, чым павінен жыць святар, каб маладыя людзі, якія нейкім чынам не ведаюць яшчэ свайго паклікання, пачулі гэтае пакліканне, а акрамя таго, каб пачулі, то таксама захацелі рэалізаваць. Таму вось, дай Божа, каб гэтыя эпітэты сапраўды здзяйсняліся і былі згодныя з рэчаіснасцю, у якой мы жывём. Вашай рэчаіснасцю. Бо найлепшая такая акцыя Паланёва — это прыклад святара, не словы, якія ён кажа, ці там што апавядае, але ну як жыве. Маладыя людзі, калі бачаць глядзяць на святара ці на манаскую асобу, ну тады могуць запаліцца сапраўды, каб жыць і прагнуць. Ну мне здаецца, што вам бы гэтага ўсяго не далі, каб вы гэта не цягнулі. Ну, жыццё пакажа. Дай Божа. То цяпер вось перадаю ввогуле голас Евгеніі, якая падрыхтавала гэты вось цэлы спісак. Что-то вы захутенька, отец Александр. Не, так, ведаеце, я пазней далучуся да гэтых пытанняў, бо у меня таксама гэтых пытанняў трохі тут ёсць. Такія, все адкрытыя, закрытыя. Магу только здрадзіць, што ні айцец Сергей, ні Евгенія таксама гэтых пытанняў не бачылі і не ведаюць. Не ведаю, так. Ведаю, што толькі правакацыйныя будуць пытанні. Не, нічога, першае правакацыйнае пытанне. Колькі вам гадоў? О, нядаўна споўнілася 38. 38? Ну. 38, ну такі даволі дарослы ўжо. А я реально думала, што вы нам... Так, што я маладзейшы. Так, што я все свае жарты беру да сябе абратна. Ну, у гэтым годзе я меў 10 гадоў святарскага жыцця ўжо, святарства, да. А манаскага? Ой, манаска тут больш, уже 20, пэўна, гадоў ад пастуляту. Ну, амаль што 20 гадоў. Таму што Алёна сказала, што вось столькі гадоў святарства, і мы так адмінусавалі, і так прыкладна прыкінулі, што у 20 ён мог там прыняць святарства, і зараз яму 30. Не, па закону 20 немагчыма. 27 не было, 28 не было, калі я прыняў святарства, так. Вы былі в адеквате? В адеквате, да. Прабачце, отец Александр, навошта вы мне далі першае слово? Не, ну бо неяк пачынаць трэба. У нас у ордэне до 10 гадоў это лічацца маладыя айцы, а потом уже мы переходзім у катэгорыю адэквата. Так што я уже за таго году перайшоў у катэгорыю старых айцоў. Старых айцоў. Ойчынька, заўсёды, калі вось так сустракаемся ў нейкім такім шырокім гроне, асабліва ў гроне духоўных і моладзі, то вельмі часта нараджаецца такое пытанне.
якое старэйшы задае малодшаму. Ну так распавядзі, як гэта было з гэтым пакліканнем Да, тваім? як гэта было, гэта Вось, як гэта ввогуле было? Некаторыя кажуць, што святары, што яны з улоня маці уже чулі пакліканыя, таксама як святы... Ну мы пра усіх святых так пішам. Не, святы Ян Хрысціцель, кажуць, быў пакліканы з улоня маці, вось, і быў настолькі пабожны, што нават у пятніцу пасціў, вось, і несаў грудь маці сваю. Да, У пятніцу, бо пасціў без малака. Ну, то это уже пакліканне ад дзяцінства. Вось. Ну, бо там было ж вядома. А вось як з вашым пакліканнем было? Ну, так само. З улоння маці Бог выбраў мяне. Не жартую, конечно. Не, ну чаму? Ну, можа. Ну, не, вядома, кожны чалавека Бог выбірае з улоння маці, правда, вось і калі- ведае але вось садка у ў якім мяне ва моманце? ўлоні, да, ну. Пачулі. Заўсёды, ну, вось это вельмі цяжка кожнаму святару і манаскай асобе адказаць, як канкрэтна вось этот момант, калі ты адчуў просто, ну, адчуў, што табе трэба, што это твой шлях. Я, ну, у дзяцінстве, ну, скажу, думаў пра святарства таксама, ну, але можа не сур'ёзна, все роўна, асабліва там у старэйшых класах я выбіраў сабе прафесію, кім хацеў быць. У меня было 3 прафесіі. Я хацеў быць настаўнікам, хацеў быць медыкам, стаматолагам, альбо дырэктарам клуба. Ну гэта ж ўсё у Клуба. святара. Ну, вось, я так Пасуда святара. паглядзеў, па суті, здзяйснілася. Вось, Тобто зубы, як і Боже. Чаму? Паглядзіце. Ёсць магчымасць, бо цяпер прамая трансляцыя, ёсць відэатрансляцыя, ёсць магчымасць паглядзець. в прынцыпе, все роўна ці зубным, ці якім-небудзь доктарам. У нас Доктором касцёла. Доктором касцёла, да. У нас была на ферме раз на год быў адлоў голубяў, адстрэл голубяў, да, і мы з хлопцамі, там, з сябрамі хадзілі, збіралі цих параненых голубоў і потом лячылі іх, каб вось, як там каму крылышка была падрадзеная. А дзе гэта вось адбывалася? У якім? Ну, у мяне ў вёсцы. а Дзе? Вось гэта наступнае пытанне. Паходжу з вёскі Дарава. Дзе гэта? Гэта пад Даравам знаходзіцца такая мясцовасць Барановичы, каля Дарава. То есть пад Дарова Барановича. Конечно. А потом яшчэ пад імя Дарова, да, Дарова намного старэйшая, чым Барановичы. Это яшчэ ад каралевы Боны паходзіць. Вось это земля, это мясцовасць, ну, такая славутая, знаная мясцовасць, так заўсёды таксама славутая вот касцёлам, што быў касцёл, І касцёл не быў зачынены. Быў зачынены у пасляваенныя гады, нават згарэў, але адстроены, адбудаваны у 90-х гадах ксяндзамі вербістамі. Цяперашні біскуп Ежы Мазур у Элку, ён быў нашым пробашчам у Дараве, да, з Баранович прыязджалі, і власціва ён быў, скажем, таким імпульсам для майго тоже паклікання. Вось яго прыклад, ягонага жыцця, ягонай дзейнасці, бо ён як місіянер вельмі шмат нам моладзі расказваў пра місіі ў Афрыцы, ён быў в Афрыцы. І вось яго такая руплівасць у касцёле, она таксама запаліла мяне да святарскага манаскага жыцця. І пасля школы я уступіў у ордэн вербістаў. Так, у меня быў такі перыяд у маім пакліканні. Уласціва, чаму я туды пашоў? Таму што не ведаў, што ёсць яшчэ іншыя ордэны, не ведаў, што... Ну, ведаў, што ёсць у Гродна семінарія, і вось у Барановичах быў пастулят у вербістаў. Ну, і, конечно, мне было там бліжэй, таму я пайшоў да вербістаў. А чым ён так прынцыпова адрозніваецца ад кармелітаў? Ну, это цяпер можна сказаць. Прынцыпова тым, што вербісты — это місійны ордэн. Яны выязджаюць на місіі, рыхтуюцца, фарміруюцца для того, каб выехаць на місіі. Африка, ну, там, ну, і розныя такія краіны. Ну, і перш за ўсё гэта згрупаванне ксяндзоў, а тут така старажытны ордэн. Так, ну, я не ведаў ще тады пра ордэны, ні пра францішканаў, ні пра кармелітаў. Нават не ведаў, што ёсць дэцызіяльныя і ёсць монахі. Просто вот ведаў, ёсць вербісты І ўсё. І ўсе астатнія. І в прынцыпе ўсё там вярцелася і круцілася вакол вербістаў у нас у Барановичах, таму мне такого выбора не было. І пасля вось году фармацыі все-таки вырашыў, што яшчэ трэба, уже даведаўся, што ёсць какие-то розныя іншыя магчымасці, і вырашыў пакуль пачакаць, набрацца, можа, трошкі вопыту, і стаў свецкім місіянерам. І паехаў у Расію, быў некаторы час у Маскве, потым у Вологде пры парафіях вербістоўскіх, там дапамагаў ім катэхезе, быў арганістам у прыходзе ў Вологде. Ну, і так можна сказаць, што так
стараўся распазнаць, ці гэта маё, ці А не вы маё. былі арганістам, вы ўмееце на арганах? Ну так Як то сталася? Так сталося. Я вже трошки розказував раней, тут якраз у ефірі. Да? Ну, я закінчив музичну школу на клас акордеона, ну і у мене додатковий інструмент вже був фортепіано. Ну, у нас у парафії не було органіста, і ось і пробач наш Єжи Мазур запропонував, хто хоче вчитися. І ось я захотів і підрихтувався, і у парафії допомагав бабулям співати. Бо це не було так, що у нас органіст іграв, у нас співали бабулі, а органіст їм підігрував. То, що не було нотів, не було з чого, просто на слых, що мог зловити, то я підігрував просто. А ось таке питання. Ведаем таксама, што ў Беларусі ёсць такая практыка, была, прынамсі, такая практыка так званых пеўчых, якія спяваюць перш за ўсё на пахаваннях. Ці пеўчым былі? Не, пеўчым пеўчым не быў, але вось у нас у парафіі таксама быў такі хор пеўчых, якім у касцёле аддырыжыраваў і там вучыліся спяваць. Але у касцёле? У касцёле, не, на пахаваннях? На пахаванні разам з імі. Ну, бо я, напэўна, ще за малады быў, да. Ну, так. Ну, то есть, калі вось, это колькі класаў было? 10 класаў вы сканчвалі, так? 11 уже. Так. То есть, калі вось чалавек малады ўжо да 11 класа дайшоўшы, зразумеў, што ён не пойдзе нікуды, акрамя як у ордэн, і там далей па гэтай сцежцы, то дзе былі бацькі ў гэты час? Што яны себе думалі пра гэта і што яны казалі? Ну, бацькі не думалі сур'ёзна, што я... Я не думаю, гэта жарт, да? Ну, так, ну тады не было такой практыкі ўвогуле духоўных семінарій, вельмі рэдка хтосьці ішоў на святара. Можна сказаць, што вось у нашай мясцовасці это было маё першае пакаленне, якое пашло ў семінарію, з якіх я ведаў, якія, скажем, усе ведалі. Поэтому, конечно, ну, я рыхтаваўся паступаць у Барановічскі, что-то там было, як это называўся, тэхнікум, ці каледж, музыкальны там по музыкальнаму напрамку. І склаў уже дакументы, нават туды уже рыхтаваў праграму для того, каб туды паступіць. Ну, але вырашыў, што все-таки забраў просто документы і вырашыў, што маё святарства. Тым больш, ну, можа, не з дзяцінства я быў у касцёле, таму што, вядома, до 90-го года, я нарадзіўся у 80-м годзе, до 90-го года у нас касцёл быў закрыты, бліжэйшы быў у Барановичах. Бабушка мяне, конечно, не брала з сабой часта, можа, раз на Пасху взяла, да, раз на Пасху было, потому что помню, что вось быў гроб Езуса Христа, там прикрыты простыняй, і боты там тырчалі, видео там резиновые, ці керзовые, это таки зроблена такая фігура, там мне запомнилось. Але, конечно, что, я пришел в школу и всем рассказал. Бабушку на ковер, бацькоў на ковер, и добра, что мой вось дядька был завучем. Так бы он трошка згладзіў эту ситуацию, але, конечно, ну, это были отец Александр памятае, да, это были такие часы тяжкие. Я нават сядзеў, як дзіцё ў 14 гадоў за тое, што да касцёла, бо дружыннікі злавілі. Не, ну вы ж так постарэй крыху будзеце. Так. Ну, я просто, памятаю гэты час, потому что я прыкладна такого же ўзросту, но я не памятаю, что, по крайней мере, у Мінску такого не было. Бо ў Барановичах не былі яшчэ. Ну, у нас это было так все строго, да, наставники стояли под костелом, там глядели, да, вылавливали детей, каб никто там не... Мы переодевались, так само одевались, ну, каб нас не познали. Ну, был, да. Ну, а бацькі так вас не обороняли от гэтых нападков? Ну, то есть это же семейная такая справа. Скажем, это не было не дожилося долго, потому что уже 89-й год уже почала такая одлига, и уже можно, так, да, уже можно было, в принципе, уже почався костёл обновляться, реставрироваться, и как бы уже ніхто так не пільнаваў, ніхто не глядзеў. Мне уже не проблема была, я тогда адміністрантам пачаў быць прислуживать, уже не проблема, як председатель пионерской дружины прийти в костёл в галстуку, бо быў таким активистом у школе. И засталося гэта. И в принципе уже это не проблема была, да. Але вось, ну, были такие моменты, что лічылася гэта, ну, не вельмі добрым, калі ты хадзіў. А вы у сваіх бацькоў вы адзіны сын или есть? І мне яшчэ брат ёсць, маладзейшы, за 4 гады мяне маладзейшы.
Ага. І вось Гэта я ўсё веду к чаму. ну як ставіліся Што маці? Як ставишься? Да. Ну, ведаеце, моя мама з сям'і праваслаўнай паходзіць, конечно, для яе вось святарства каталіцкае, да, асабліва з традыцыямі, што не женяцца, што дзяцей не будзе. Конечно, для яе сама вось гэта было вялікі такі, скажем, момант перажыць тое, што у яе не будзе ўнукаў. Ну, конечно, вся надзея на брата, хаця ён еще таксама не жанаты і не вучыцца ў семінарыі, не з'яўляецца святаром. Але, ну, часта, як бы, мама мяне папракае ў гэтым нават да гэтай пары. Хаця, вось, прыклады маіх аднакласнікаў, якія пажаніліся і ўжо паразводзіліся, і зноў пажаніліся, і зноў паразводзіліся некаторыя, паказвае, ну, што не заўсёды тое, што ёсць сям'я, і тое, што ёсць внукі, то значыць, што бабушка будзе шчаслівая ці дзеда. Поэтому тут такі момант, вось мама зразумела, што ўсё-такі галоўнае, каб я быў шчаслівы. Не каб яна была шчаслівая, таму што мае унукаў, але каб я быў шчаслівы. І цяпер, у прынцыпе, для яе это ўжо не праблема. Она, ну, вельмі, вельмі рада, што вось я святаром. Хаця на пачатку, так, была такая вялікая праблема. Забегаючы ўперод, ён так успамінае сваіх аднакласнікаў. Вось сустрэчы аднакласнікаў у вас бываюць у вашым класе? Бываюць, так. І вы туды наведваецеся? Я апошні быў толькі адзін раз. 15-20годдзе было заканчэнне школы. І мы сустрэліся. І вось вы такой пайшлі? Не, я пашоў в касцюме, але з каларадкай. Кашуля з каларадкай. Это не было так, отец Сергей, Сережа пришел. На вёсцы все знали, в принципе. Мне там называли отец Майкл. По фильму, что это был фильм «Санта-Барбара», да, там был отец Майкл. И поэтому у меня такая кличка была. А зараз так само? Отец Майкл. И наставники меня называют теперь. Но яны так з павагай вам? Так. Нас, ну, вёска вельмі, ну, шануюць святара, і поэтому, ну, як бы все ведаюць, мои одноклассники ведаюць, мы, ну, з імі маем контакт і праз Viber, ці там праз этот общаемся, і, ну, ні у кого нема. Зараз гэтая вёска, яна такая жывая, все там все добра, яна функцыянуе. Да, это вялікая вёска, маладая школа таксама ёсць, там больш 100 дзяцей у школе, поэтому, ну, як бы і парафія такая даволі моцная, каталіцкая, поэтому, ну, ні для кого шокам не было, што ось я святаром, ці так сенсацыі такого ось там святар. Ойченька, а ось пытанне. Вядома, вы казалі пра Расію, пра тое, што паехалі туды, служылі як свецкі, служылі ў розных парафіях, і вось менавіта ваш досвед таго, што вы атрымалі тут у Беларусі, тых парафій, якія ёсць, і менавіта той рэчаіснасці расійскай, наколькі была вялікая розніца і наколькі вам цяжка было, складана, ці наадварот, быць можа, прасцей працаваць і служыць менавіта там, не як вось асобы духоўнай, бо, вядома, асоба духоўная зусім інакш глядзіць на гэтай сітуацыі, бо часта глядзіць праз прызмату ўласнага паклікання, уласнай працы, уласнага служэння, але вось менавіта як светскай асобы. Ну, трэба звярнуць увагу, што я тады быў малады, мне было толькі 19 гадоў, потому что, ну, ідэаліст. Да. І, канешне, інакш успрымаў некаторыя рэчы, хаця у Вологдзе, там, дзе я дапамагаў на парафіі, там амаль вся парафія, там, можа, было 30 чалавек, это выхадцы з Беларусі. В прынцыпе, людзі, которые переехалі з Беларусі, вось, жыць, ці карані маюць дзесьці ў Беларусі, таму ментальнасцю вельмі падобныя былі. Расіяне, которые католікі, гэта большасць тых, хто перайшоў з пратэстантаў. Напрыклад, дзесьці былі ў пратэстантах і потым перайшлі ў каталіцызм. Ну, это складана. Так, і вось там, пэўна, было найцяжэй просто, да, і найцяжэй вычуць этот момент такі, як адкрыцця ментальнасці, ці як падысці, як зразумець, ну, тым больш, я кажу, што я быў маладой асобай, яны ўсе ўжо такія былі больш старэйшыя. Я там праводзіў для дзяцей, рыхтаваў да першай камуніі групу дзяцей. Ну, не скажу, што яны моцна розніліся ад нашых дзяцей. Ну, дзеці, гэта дзеці. Ну, так. А як ввогуле сустрэліся з кармелітамі? Як там, у Расіі, у Беларусі, ці ввогуле у цягніку? Я гэта адкрыў толькі пазней. Я думаў, што я вось у Беларусі сустрэў з кармелітамі, але аказалася, што я з імі сустрэўся ў Расіі. Калі я вяртаўся дадому, ехаў праз Маскву,
уже пасля майго прабывання ў Расіі і ў Маскве была перэгрынацыя рэліквій святой Тэрэскі ад дзіцяткі Езуса у храме святого Людвіка. Я там маліўся да святой Тэрэсы і прасіў, што мне далей рабіць, распазнаць па кліканні, таму што я не ведаў, ці ісці да вербістаў, ці зусім іншым шляхам пайсці, кінуць і не думаць уже пра пакліканне святарскае. І вярнуўся ў Беларусь, адна манахіня мне запрасіла быць аніматарам на рэкалекцыях для моладзі, сестра Паўла Боберс Баранович. І вось я дапамагаў з групай там моладзь, там дзяўчаты былі маладыя, там тоже майго ўзросту, да, которые распазнавалі пакліканне. Ну, я там іграў на гітары, вядома, што там трэба было дапамагаць аніміраваць ці там падчас святой імшы іграць. І мы з ёй размаўлялі. Яна мне запыталася, што я далей буду робіць. Я кажу, што я не ведаю. Она кажа: слушай, у меня есть номер телефона к одному священнику, я тебе дам. Поедь посмотри, может тебе понравится. Ну и дала мне номер телефона у Нарач, да, айца Аркадія. Яна яго ведала, таму што калісьці працавала у Ашмянах. Так, отец Аркадій Куляха. Яна працавала ў Ашмянах, а ён працаваў у Гудагаі, на яго споведзі ездзіў як духоўнага кіраўніка. І я прыязджаў, добра, взяў, нас, дарэчы, было 3 хлопцы. Я, ксёндз Віталій Дроздоўскі, цяперашні ксёндз, і яшчэ адзін хлопец Баранович. Вось, і мы ўсе стаялі на парозе, скажем, што далей рабіць. Вось яна яму дала в Гродно телефон, мне дала да кармелітаў, а трэцяму хлопцу дала да францішканаў у Москву, да капуцынаў. Налево пойдеш, коня. Вот так яна адчувала, хто куды павінен пайсці. Ну вось мы з Віталікам Дроздоўскім дайшлі, а трэці хлопец не вярнуўся. Ён паехаў, паглядзеў, но не спадабалася, яму вярнуўся. Я приезжаю у Нарач, конечно, мне сустракае отец Аркадий, там были ремонты, отец выходит в хабите, весь порванный хабит у его, заляпаны этим, он там штукатурил нечто, короче, все это было заляпано штукатуркой. Я так сказал, ну и попал. Ну добре, это было уже поздно, он каже, иди поспи, завтра встанем, поразмовляем. Захожу я в келью у Нарачі, у кляштары, и ляжить на столе книжка, «Історія одной души», «Повесть одной души» святой Тэрэскі ад дзіцятка Езус. Я ввогуле не звязваў вось гэтыя моманты, просто вот эта перегрынацыя, я вообще про яе забыўся, про эту перегрынацыю, што нават не ведаў, што она там кармелітка была, нават не звярнуў на эту увагу. І пачаў я чытаць эту кніжку, і за тую ноч я прачытаў всю эту кніжку, яе аўтабіяграфію. Так мне ўзрушыла, і я ўжо раніцай, в прынцыпе, ведаў, што я там застануся. Мне ўжо не трэба было больш думаць і што там адкрываць далей. Да. Ну, это сапраўды, вот тут просто не то, што нацягнута нешта, а тут просто факт, што мяне прывяла святая Тэрэса ад дзіцяткі Езуса у Кармель. Потому что это з такіх збег акалічнасцяў, што просто немагчыма было б так прыдумаць. І вось так я апынуўся ў Нарачы. Конечно, я калі прыехаў дадому, мой настоятель, вербіст, который думаў, што я пайду да вербіста ўсё-такі, кажа маме моей: «Люда, ты знаешь, что твой сын идет в закрытый монастырь, за решетки, ты его никогда не увидишь, спасай!» Я приезжаю додому, мама, лямант, ай-яй-яй, что будет? Ну, пробач мой, чув про кармелитов, але певно про клаузуровых, да, которые сестры, которые закрыты, и думал, что айцы так само закрытые будут, и, конечно, так себе уявил, что это будет. Ну, але с тягом часу мама так само супокоилась и меня подтримливая у моим выборе. Вось так, скажем, я пришел в Кармель. Так я пришел к Кармель. Поэтому моя вельми таким прагнением моим, и можно сказать, что я был один из таких промоторов того, как гістарычнай падзеі приезду реликвии Святой Тэрэскі в Беларусь. Это было мое прагнение, я ведал, что праз яе просто Бог робіць великие цуды. И сапраўды тое, что показала, эти все многие навяртані, калі в 2005 годзе, здаецца, Святая Тэрэса приезжала, мощи приезжали в Беларусь, и это натоўп
групы людзей у кожнай парафіі, проста і праваслаўных, і католікаў, неверуючых, якія прыходзілі, здаецца, многія нават не ведалі, што гэта за святая, але вось наколькі яна прыцягвала сваёй проста любоўю, сваёй паставай, сваёй простасцю чалавека і далей мне спадарожнічае таксама ў маім жыцці. Ну, А што было далей? Што было далей? мне здаецца, што было далей, можа, трохі Пасля рэкламнай пазней. паўзы. Так, а зараз невялічкая рэкламная паўза, і я папрасіў бы айца Сергея нам сыграць, бо тут, калі нехта глядзіць... Ён уже схаваў гэтую гітару. Я рыхтаваўся. Тут такого Я не в Ой, голосе. А я клопат. Я не в голосе. Ён уже ее схаваў, нават ламаў. Я пачаў іграць, а Женя кажа, не-не-не, не надо. Не было такого, не было такого. Было наадварот. Зараз наш гукавец там гэта ўсё апрацуе зробіць. Не, правда, я не рыхтаваўся і не этот, не... Добра. Лепш мы адмінём. Вы не далі гэтую... Ведаеце, зробім інакш. Папросту... Вы спаёце? Не. Не дай Боже. Я боюся, што людзі паўцікаюць тады вось ад нашых А вы што прыёмнікаў. літургічнае зацяніце ў двух? Купалінка. Ну што, вельмі літургічна. А я зараз уже успомню пра 3 шчаслівых дні. Вось гэтую песню, якую вы на калідоры там гаварылі, што можна было б... Зараз мы пра гэтыя 3 шчаслівых дні. Рыхтуйцеся. Мне здаецца, што нашы дарагія радыёслухачы разумеюць, што тут жарты жартамі, вось. Што яны таксама павінны быць дзеля таго, каб вось не так насычаным было і гэта атмасфера трохі змянялася. Вось, каб была магчымасць гэта паслухаць. І маю надзею, што мы папросту ў нейкім моменце папросту запросім айца Сергея, поставим тут така специальную нашу гуказаписывающую профессиональную аппаратуру и просто тупо запишем. Вот так. Для того, каб пазней запустить. Альбо ўключым дыск «Крылы любові», які... Ну так, толькі што гэта ўжо занадта прафесіянальна, мало таго, не ў нашай студыі. Вось. Але працягваем вось трохі далей нашу вось размову, нашу сустрэчу. Так давайте отмотаем. Не, Так што было далей? Не. Што было далей? 3 шчаслівых дня. Далей была фармацыя. Была фармацыя ў Польшы. Зачынілі спачатку манастыры, нікуды не пускалі, спалі ў труне. Так, амаль што У так. труне? Чэсна? Ну не, конечно. А ў чым? Не, на ложку, на добрым выгодным ложку. Так што ўжо цяпер у нас такой традыцыі няма. Хаця, пэўна, у кармелітаў не было ніколі, у трумнах ніколі не спалі кармеліты. Гэта гісторыя пра іншы ордэн. У нас быў кляштар у Польшы, у Самарта, навіцят, дзе сапраўды быў закрыты цэлы год, нікуды не выязджалі, ніхто да нас таксама не прыязджаў, вядома, што бацькам было далёка прыехаць, і не было магчымасці тады патэлефанаваць, бо не было вайбераў, не было інтэрнэту. Это ж было шмат гадоў назад. Да, конечно, это быў цяжкі час выпрабавання. Аднак з перспектывы чалавек глядзіць, што ён патрэбны сапраўды вось на дарозе манаскага жыцця. Ён з'яўляецца цяжкім часам, але ўсё ж такі па статыстыкі не той час, калі найбольш адыходзіць манахаў. З семінарыі, ўжо з вучобы больш адыходзіць, чым з часу давіцята. Гэта уліваешся вось у гэтыя дні, у гэты расклад, ён сапраўды многа малітвы, шмат працы, шмат такіх духоўных размоваў з духоўнымі кіраўнікамі, звяртаеш увагу на сваё духоўнае станаўленне, на свае какие-то там, скажем, нават маральныя паводзіны, да, трэба перасэнсаваць пэўныя справы, пераглядзець у сваім жыцці, думаеш, ці сапраўды вось зможаш прысвяціць усё сваё жыццё вось так, як у гэтым часе навіцяту. І пасля навіцяту манахі складваюць абеты, шлюбы. Першыя шлюбы на год, потым на працягу некалькі гадоў яны яшчэ раз аднаўляюць на год, і пасля 5 гадоў... І якія тыя шлюбы? Колькі іх? У нас 3 шлюба. Шлюб убоства, чыстасці і паслухмянасці. І яны так адзін за адным ідуць? Ну, не адразу? Разам, складваеш разам 3 шлюбы, но на год. Першы, і там як ты жывеш з астатнімі 2.
на год складваеш на год і потым аднаўляеш зноў на год, ну і потым пасля пэўнага перыяду уже складваеш на ўсё жыццё. Ну, вось прабачце несвядомасць. Вось калі вот ты склаў першыя шлюбы, то есть ёсць яшчэ какая-то магчымасць что-то пераацаніць, пераасмысліць і адматаць, вернуць обратно. То есть не хочу сказаць, не хочу і пайсці. В прынцыпе, в этом ёсць мудрасць як бы фармацыі, да, тое, што ты просто глядзіш, ці гэта тваё, ці не тваё, яшчэ ёсць час падрыхтоўкі, час такой, ну, самафармацыі таксама, да, і фармацыі, і заўсёды, ну, бо некаторыя так кажуць, і што так резко бах, і ты там стаў святаром. Не, это не резко происходит, это ёсць час, это там 7 гадоў, ці у выпадку некаторых 10 гадоў, калі у чалавека ёсць, скажем, момант, калі ён можа вярнуцца назад, калі ён вырашыць, што ўсё ж такі гэта не яго. І вось у сувязі з гэтым чарговае пытанне. Тыя хлопцы, моладзь, якая нас слухае, якая плануе таксама нейкім чынам ісці гэтым шляхам свайго паклікання, ці манашскага, ці таксама святарскага. Некалькі такіх вось пунктаў адносне таго, над чым перш за ўсё працуецца ў фармацыі. Што перш за ўсё фарміруецца? На што перш за ўсё звярнуць увагу? Што найважнейшае ў гэтым усім? Ці гэта некая інтэлектуальная магчымасць і так далей, ці гэта некая духоўная, ці гэта вось развіццё філантропіі, міласэрнасці ў сабе, ці гэта, быць можа, таксама некім чынам развіццё той магчымасці кантакту з іншым чалавекам і адчування гэтага іншага чалавека, вось так званая форма эмпатыі. На што звярнуць увагу? Што найважнейшае ў гэтай фармацыі? Мне здаецца, што ў манаскай фармацыі ўсё важнае. І інтэлектуальная падрыхтоўка, і таксама вось і маральная, какая-то духоўная таксама падрыхтоўка. Аднак, пэўна, такое найважнейшае гэта такі камфорт прысутнасці Бога ў тваім жыцці. Ці сапраўды я гэта называю, вось, ці адчуваю я шчаслівым на сваім месцы. Ці сапраўды, вось, ну, я себе могу реализовать тут вось, у конкретной супольности, у конкретном ордене. Конечно, можно сказать, что можно себе реализовать у ордене, потому что мне приемно, мне добро, там сябры ёсць. Ну так, да? Бабуля кажа, мне так хорошо у касцёле, что я туды хожу. Да. Но не гэта самое найважнейшее, потому что заўсёды можа так быць, что тебе перавядуць у іншую супольнасць, там, дзе не будзе тых, хто тебе разумее, хто з тобой на одной волне, скажем, і трэба будзе жыць з іншымі людзьмі, магчыма, старэйшымі альбо наадварот маладзейшымі, і тады вось это шчасце такое знешняе, оно можа хутка мінуць прыйти расчараванне, і чалавек тады просто, ну, можа згубіць сваё нават пакліканне, да. Найважнейшае, пэўна, вось это моя прысутнасць з Богом, такая духоўная фармацыя, малітва, асабістая малітва, і ў прызме гэтай малітвы ўжо гляжу на супольнасць, на перажыванне вось душпастырства таксама, на перажыванне іншых момантаў, іншых харызматаў і заданняў, которые ставіць перед тобой касцёл і Бог. Але перш за ўсё, да, вот это такая духоўная, ну вот ёсць такая псіхалагічная раўнавага, да, а тут вот менавіта духоўная раўнавага, просто праца духоўная над сабою, да. Они адрозніваюцца, вось гэта псіхалагічная? Ну, так. Я як святар кажу так. Ой. Психологично это эмоции. Ну так. А духовное все-таки это глыбей, чым эмоции. Нам і нават іншае, чым эмоции, да? Бо гэта нават не справа прысутнасці іншых людзей і твайго быцця чалавекам, гэта сутнасць быцця цябе і Бога. Як бы быць з Богом на одной волне, табе беспасоўна. Ну да. Маё пытанне было зноў не таким умным, як я. Це два професори собрались. А я это збоку. Чаму яна пытаецца, бо яна таксама, яна ж закончыла псіхалогію, выкладчык псіхалогіі таксама. Не таму. А яшчэ юрыст, так вот, лучше юрыста і псіхолога страшная атрымоўваецца. А ці можна распавесці нашым радыёслухачам таксама адносне, напрыклад, аднаго дня ў семінарыі? Як вось распачынаецца, як выглядае, чым заканчваецца? Каб ты, хто, скажам, прыгатаўляецца нейкім чынам злучыць сваё жыццё з семінарыем
законным вось ордэну, каб яны ведалі, што іх можа чакаць. А мне такое ж вот про навіцыят хотелось испытать. Ну що, навіцыят, год зачынены, працуеш, молишся, то есть про семинары мы так уже чулі, ну, трохи. А гэта зусім іншая семінарія. В принципе, да. Я тут трошки монашская семінарія на трохи адрозніваецца. Ага. Мы нават калі вучыліся ў пінскай семінарії, то у нас у кармелітаў быў свой план дня. То есть некоторые... Бо ён вучыўся ў дэцызіяльнай семінарыі, будучы монахом. Да. Ёсць такая практыка, што, напрыклад, жывуць у манастыря, ходзяць на універсітэт учыцца. Да? Мы як бы жылі ў асобным крыле семінарыі, а хадзілі на заняткі і некаторыя там пункты дня разам з семінарыстамі. Аднак мы мелі свой асобны распарадак дня. Па-першае, малітва. У нас было больш малітвы, перадусім штодзённа абавязкова малітва брэвіярыем, і раніцай, вечарам, ютрань, і ўсе гадзіны. І таксама у ордэне кармелітаў ёсць 2 гадзіны малітвы медытацыі кожны дзень, штодзённа. То есть это малітва ў цішыні, малітва такой адарацыі, медытацыі, прабывання з Богам адзін на адзін. Звычайна раніцай гадзіна і гадзіна ўвечары. І это незалежна, ці ты в семінарі, ці ты ў навіцыяце, ці ты ўжо потом як айцец. Вось гэта як бы гэты пункт дня, ён показвае кармеліта, які у адарацыі. Ці практыкавалі вось медытацыю паводле святого Юзафа? Паводле святого заснуць? Ну так, у нас так называлася. Ну, бо узгадаем, што пан Бог да святого Юзафа ў сне прыходзіў. Гэта такой добрый, такой вельмі такой прыемны лад медытацыі. Да, бы святого пророка Іллі устаў, паеў і зноў паспаў. Не, ну мы такія, ну, пытанні вось з боку такого звычайнага чалавека. Ну, вось у тебя есть гадзіна для медытацыі і малітвы. Так. І ты пайшоў і скарыстаў ее цалкам на медытацыю і малітву. Так чэсна. На пачатку гэта вельмі складана. І не толькі на пачатку, але асабліва на пачатку. Ты не ведаеш, што рабіць. Ты уже все ружанчики помолишься, ну, все коронки помолишься. Есть такая практика, что ты можешь что-то почитать, например, духовное читание, да, взять какой-то там урывочек Евангелия альбо книжки какой-то, прочитать и потом над этим разважать. Я читал у постуляте крыжацы Сінкевича. Я в свято был уверен, что это религийная книжка была даже по-польски. А там никто не контролировал, что у вас там за доступ до литературы? Была в библиотеке монашская книжка по-польски «Крыжацы». Ну, я ее читал, только позднее мне магистр кажет, что, слухай, что ты читал? А для чего она там ее, эту книжку? Ну, в библиотеке разные книжки. Есть, если там белорусская мастацкая литература, и религийная, и польская мастацкая литература. А цензура там какая-то повинна быть. Ну, так, это ж классика все-таки. Это ж не заборонена литература. Але вось быў такі перыяд з 2 тыдні, пакуль магістр не ўбачыў, што я нешта займаюся нечым не тым, што трэба падчас разважання. Як можна разважаць на тэму крыжаку? Вот не уяўляю сабе толькі. Не, ну гэта ж можна цэлую гульню камп'ютарную зрабіць з гэтага. Так, ну і пазней, конечно, ну ёсць моманты, калі тебе лягчэй маліцца, калі ты можаш засяродзіцца, калі сапраўды вось как-то, ну, атрымліваецца, а ёсць сапраўды, што, ну, і спаць хочацца, і думкі некія прыходзяць, асабліва калі штосьці перажываеш, што перабіраеш вось у галаве падчас медытацыі. Ну, але ўсё-такі трэба імкнуцца і старацца, вось, каб хаця бы паўгадзіны. Мы рэкамендуем заўсёды, у нас есть светскі ордэн кармелітаў, і мы іх таксама вучым практыкаваць хаця бы паўгадзінную медытацыю на працягу дня, каб вось взять святое пісанне і потом над ім разважаць альбо сапраўды духоўную літаратуру. Цікава такая вот статыстика, колькі процентаў такой якаснай медытацыі кожны выдаваў там з навучэнцаў? Тут і цяжка сказаць у сувязі з тым, што медытацыя гэта па сутнасці быццё з Богам, і тут і працэнтнасць якасцявасці яна немагчыма да вылічання папросту, абсалютна. І таксама чалавек па-іншаму, кожны перыяд, скажем, свайго жыцця па-іншаму ўспрымае малітву. Да? Часам табе не трэба казаць альбо думаць, часам табе дастаткова проста быць. Проста
ты ёсць, ты вось каля цябе сядзіць брат Андрэй, брат Александр, брат там Николай, і вы разам моліце, вы разам трываеце. І нават калі гэта малітва можа так па-чалавечы неякасная, да, то все равно она для Бога мае сэнс, таму што ты разам, ты прабываеш у прысутнасці Бога, ты прагнеш быць, і для Бога гэта лічыцца найважнейшае, што ты ёсць, не як ты якасна молішся. Хтосьці сказаў, што не важна, колькі ты малітваў адгаварыў, а важна, з якой любоўю ты гэта робіш, да? І таксама тут падчас медытацыі, мне здаецца, што тое, што вот такая мудрасць манаская, што гэта медытацыя супольная, это не так, што ну вот на працягу дня трэба 2 гадзіны, калі хочаш, то ты выбірай, але менавіта ёсць это у плане дня, да, то ёсць там снядання, праца і ёсць медытацыя. І ты вось у гэты час павінна вся супольнасць павінна займацца вось менавіта медытацыяй, малітвай. Ну вось такое знаходжанне ў гэтай супольнасці, вось падтрымка братоў, яна такая мае вельмі важны сэнс для вас. А вось калі вось, ну вы ж не ведаеце кожнага кармеліта з цэлага свету твару ў твар. Вось калі, напрыклад, вы куда-нибудь так прыедзеце і будзеце ехаць у цягніку электрычцы, напрыклад, где-нибудь там, ну, у Італіі или где-нибудь. Ці па твару распазнаеш, што ты кармеліт. Не, і сустрэнеце кагосьці такім же хабіце, як вы. То есть, ну, што это будзе за пачуццё? Гэта прыемна? Канешне, это вялікая радасць. Калі я езжу на разныя сустрэчы, спатканні такія сусветныя і бачу кармеліцкі габіт, ці сясцёр, ці айцоў, то вялікая радасць. Калі ёсць магчымасць і калі дазваляюць моўныя какие-то аспекты, то заўсёды падыду, прадстаўлюся і пазнаёмлюся з гэтым чалавекам. Таму што адчуваеш адной сям'ёй сябе. Всё-таки, дзе б ты не быў, кармеліты – это адна сям'я. Вось гэта вот аспект мне вельмі так кажется таким прыемным. А яшчэ вось даведаліся аб тым, што вы ў семінары яшчэ займаліся гуртом музычным. Расскажите про гэта. Было дело, да. Ну так як музыкант, то мы з хлопцамі, з семінарыстамі вырашылі заставаць. Это ж былі пачаткі семінарыйнага жыцця, это ввогуле пачаткі гісторыі, новай гісторыі пінскай семінарыі. І мы вырашылі заснаваць гурт. Ён на пачатку называўся «Адраджэнне». Гурт, который потом переименован был «Подых духа», на початку был «Адрадженнем». Я не памятаю, колькі нас, может, 4 ці 5 чоловік було. І ось була апаратура. Ми пели песні, там, які на пілігримках співають. Так само було некалькі таких своїх песен, каких-то перекладених, невідомих. Між іншим, песня вот така «Я ніщо, без твоєї любові, пані». Тепер вона така моцно розповсюджена. Тоді розпочиналася менавіта від нашого гурта. І ми виступали, перш за ўсё, падчас семінарыйных урачыстасцяў, калі былі там розныя такія ўрачыстыя моманты, але таксама былі выступы на выездзе. Выязджалі ў іншыя парафіі, нас запрашалі на фэсты. Аднойчы нават мы выступалі ў Століне, у Доме культуры. Нас запрасілі. Для звычайных людзей? Так, там можна было, змаглі все прыйсці, былі аб'явы таксама, да, і мы таксама вось... І што, шмат было слухачоў? Было шмат слухачоў. Як яны там паводзілі? Ну, па-першае, конечно, ім было цікава, што, ну, вось, семінарысты, да, мы ж былі ў там хабітах, в сутанах, і, конечно, ну, тым больш, што на Піншчыне, на Палесе, это, ну, такая незвычайная праява была, што тут выйшлі бацюшкі на сцэну з гітарамі, з барабанамі, і спяваюць такія вясёлыя песні, весяліся і пляскаюць далоні, да. Ну, але публіка так вельмі горача нас прыняла. Ну, гэта часам можа і так прывабіць кагосьці пайсці да касцёла, таму што я ведаю, што калі звычайныя людзі там прыляпіліся да нашай пілігрымцы, калі мы ідзем, напрыклад, у Буцлаў, ёсць такія, хто там просто з сябрамі пайшлі, што нашы гэтыя спевы, нашы гэтыя песні, яны такія, ну, захапляючыя, і людзі потым застаюцца. Я ведаю такія выпадкі. Ойча, хацеў бы звярнуцца да вас таксама з такім пытаннем, і, быць можа, таксама гэта важнае пытанне, каб пачуць адказ для тых, хто збіраецца ў семінарыю, яшчэ не ведае, якую выбраць, ці законную, ці дыцэзіяльную. У сувязі з тым, што вы мелі магчымасць адначасова прабываць у гэтай супольнасці і той, ну, бо вучыліся ў дыцэзіяльнай, прабывалі ў законнай, вось, чуў такую вось,
я памятаю папросту, калі вось на пачатку 90-х я шоў менавіта ў семінарыю, чуў такую вось гутарку, якую мне запрапанаваў адзін таксама монах, пытаючыся вось, навошта ты ідзеш? Што твоё, якое твоё вось найважнейшае заданне? І тады я вось паглядзеў і не мог зразумець, як гэта, вучыцца іду у семінарыю, вось, у канцы канцоў, ён так злітаваўся нада мной і кажа так, ведаеш, ёсць розніца, бо калі мы гаворым пра семінарыю дэцызіяльную, калі мы гаворым пра святарства дэцызіяльнае, то гэта перш за ўсё дзейнасць на хвалу Бога. Калі мы гаворым пра семінарыю манаскую і манаскі ордэн, то гэта перш за ўсё малітва на хвалу Бога. Так вось, ці вы згаджаецеся з гэтым ці не? Як вось менавіта чуючы пакліканне да святарства, бо трэба заўважыць, што вы, акрамя таго, што манах, з'яўляецесь і святаром таксама, вось як гэтаму чалавеку, які стаіць перад гэтым выбарам, выбраць? Што ён вось павінен перш за ўсё браць пад увагу? Скажу, што сапраўды жыццё манаха і жыццё святара і фармацыя моцна адрозніваецца. І, скажам, акцэнты, націскі, якія ставяцца на фармацыю, яны таксама іншыя, таксама розныя. У манаскім жыцці вельмі важную ролю адыгрывае супольнасць. Супольнасць, вось, у якой ты будзеш прабываць, у якой ты будзеш жыць. Калі ты не картуз. Ну так. І гэта такі важны аспект кожнага манаскага фармацыі, кожнага манаскага жыцця. У дэцызіяльным жыцці, што я заўважыў, ёсць падчас фармацыі ёсць такая моцная как бы, як у арміі. Тебе прызвычайваюць да такога канкрэтнага распарадку, таму што пройдзе гэты час фармацыі, і тебе ніхто не будзе, табой ніхто ўжо не будзе камандаваць, скажем так, ніхто не будзе над табой стаяць і табе там указваць, што рабіць. Ты, асабліва, калі ты там адзін жывеш, да, калі святар адзін жыве на плебані, ты, калі хочаш, встаеш, калі хочаш, молішся, у тебе няма распарадку. Ложак засілаеш ці не? Ложак засілаеш ці не, там, калі ёсць гаспадыня, прыгатовіць абед, калі няма, ну то сам сабе зробіш. Все-таки у кляштары да канца жыцця ты будзеш мець больш-менш запэўнены такі распарадак. Ёсць вось распарадак дня, і вся супольна жыве по этому распарадку дня, і ты далучаешся. І вось гэта лягчэй рэалізаваць, таму што все ідуць на малітву, я іду на малітву, да, ты не прапусціш яе. У святара дэцызіяльна гэта цяжэй, бо трэба сапраўды знайсці час на малітву, прыватна часам, да, што цябе ніхто не падгоніць, цябе ніхто не запытаецца, ты адмаўляў там брывяры ці не, jutro не адмовіў ці не адмовіў, трэба гэта пільнаваць. Таму, мне здаецца, розніца в этой фармацыі я бачыў. Каб параіць каму-то, што выбраць, я не параю. Это зусім два розных света, зусім два розных стыля жыцця. І тут уже просто, малады чалавек сам павінен распазнаць пад падзеннем Духа Святога, напэўна, вялікую ласку, вялікае дзеянне ў гэтым трэба даць Духу Святому, тому што ён таксама падказвае і паказвае, што чалавеку будзе. Але часам ёсць метад проб розных, некаторыя ідуць там манаскі ордэн, потом вырашаюць, што яго ідуць дэцызіяльныя святары, альбо наадварот з дэцызіяльных пераходзяць у манаскія ордэна. Поэтому тут можа па-разнаму просто быць. Але я б нікому бы не сказаў, твоё месца там і там, да. Я можа так чыста па-людскі, я б там, калі б ніхто запытаўся, што рабіць, я б падзялюся бы сваім досведам, расказаў бы пра сваё жыццё, але каб каго-то накіраваць туды, то напэўна бы не асмеліўся бы. На жаль, час у нас ужо уцёк. Якой час уцёк? А яшчэ пытанне. Няма пытання ў час. Таму, дарагія нашы радыёслухачы, тутай уже нам паказваюць. 5 хвілін яшчэ паказваюць. 5 хвілін гэта можна яшчэ пытанне. Тут яшчэ наш гукавец паказвае, што ёсць у нас у запасе час, таму перадаю слова цяпер. Вось, я назіраю, сачу за вами на Фейсбуку, і вось калі я бачу такого, які ён рэальны, жывой прыйшоў, і ён не на Фейсбуку, а можна нават так размаўляць, толькі пытанняў. Вось ведаю, што шмат у вас розных праектаў, да якіх вы маеце дачынення. Шмат розных праектаў.
колькі слоў пра іх скажыце, і як у вас на ўсё гэта хапае энергіі і часу? О, чым старэйшы, тым уже не хапае часу. Не веру. Мне здаецца, што ўжо некаторыя справы так, ну, цяжка ўжо рэалізаваць, то, калі быў маладзейшы, то больш было запалу. Ну, маю надзею, што мне толькі так здаецца. Якія праекты, ну, рэалізовалі? Ну, напэўна, мне падабаюцца праекты падарожжа з моладзю. На розныя сустрэчы. Мы ездзім на ТЗ, на сустрэчы ТЗ на Новы год. Таксама на сустрэчы сусветных дзён моладзі. І розныя пілігрымкі не толькі з моладзю, але і з старэйшымі людзьмі, з парафянамі таксама. Ну, я люблю падарожнічаць, люблю пазнаваць новыя краіны, новыя месцы бываць, люблю вось прывесці туды людзей, дзе сам, напрыклад, быў, што спадабалася, от Будапешт. Мне так спадабаўся Будапешт, я ўжо 3 разы вазіў людзей в Будапешт, таму што мне самому падабаецца. Ну і людзям таксама, напэўна, ну, некаторым Париж больш падабаецца, чым Будапешт, да? І кожны свой густ. Але ось хочется мне таксама вот этим дзяліцца, да? Вот это один такі мой проект. Ну, а што яшчэ там? А вот школа сямейнага жыцця? Ну, школа сямейнага жыцця, ну, там больш, можа, не мой проект, но я з'яўляюся дырэктарам школы сямейнага жыцця і, скажем... Ну, ваш твар як асоциируется с этой школой. Ну так, мы уже колькі, уже 4 выпуски, 3 выпуски при мне. Маю надеюсь, что зробім попросту отдельную программу Да. школу так, жыцця. Потому что тут шмат ёсць што распавесці, але пры аказе... Взять некалькі з гэтых школ выпускнікоў, вось, і тых, хто вучыцца сюды, і разам зрабіць. Але з этой нагоды хочу запросіць наших слухачоў таксама за гадзіну. Да, у школу сямейнага жыцця, бо не, у суботу будзе о 16 гадзіне, о 17 гадзіне у Чырвоным касцёле прыём дакументаў. Чытайце на маім фейсбуку, там все написано. Я чаму кажу, бо за гадзіну папросту на Каменнай горцы адкрыццё таксама цэнтра сямейнага жыцця. Вось, поэтому думаю, што можа вы там таксама гэта кіруеце. Не, гэтым не я кірую, там іншыя ёсць кіраўнікі. Разумею. Ну што, яшчэ, апошняе пытанне, можа, аб мары? Какая ваша мара? Мары. Ёсць она у вас? Аб чым марылі, калі шлі да закону ўвогуле? Ці оно рэалізуецца? Не, чаму? Вы Зараз? такія глыбокія мары. У мяне ёсць одна мара, хутчэй працягнуць каналізацыю да касцёла, который будую. Гэта выдатная мара. Ну чым не мара, отец Александр? Бо так наши подрядчики доўга цягнуць, што гэта ўжо пераросло ў мару. Супер, выдатная мара. Ну что, можно заканчивать? На пытаннях канализации, мы и скончим. Ну, не ведаю. Насамрэч, людям вельмі патрэбныя касцёлы, трэба іх будаваць. Дзякую вам за то, што вы вось гэтае ўсё робіце, дзякую вам за вашу энергію, дзякую вам за то, што вы абралі гэты шлях. Гэта я з боку вернікаў гавару. Ну, нам, людям, вось простым людям, ну, вельмі патрэбны такія айцы, за которыми вось... Дякую. На якіх можна раўняцца. Дякую за добрыя словы, дякую за запрашэнне таксама на эту праграму. Першы раз я сёння на радыё Марыя ўжо ведаю. Вам спадабалася? Спадабалася, да. І трошкі інакш сабе ўяўляў гэта ўсё, ну, нават па відэатрансляцыях. Я, дарэчы, слухаю радыё Марыя, часта слухаю і гляджу. Зараз будзе кантрольнае пытанне. Ну, не ўсё слухаю, конечно, не з раніцы да вечара, да, але часта слухаю, падабаецца мне музыка і некаторыя вось эфіры, которые вядуцца. Дякую вам вялікі таксама за гэту працу. Дзякую, Александр, і ўсім работнікам тут. Дзякую шчыра за тое, што адгукнуліся на нашае запрашэнне, што сёння прыйшлі, што падзяліліся кавалачкам свайго жыцця, кавалачкам свайго унутранага света, свайго перажывання, бо гэта вельмі важна, каб тыя, хто прыгатаўляецца, пачулі гэта і таксама нейкім чынам самі шукалі сваё жыццё, свой шлях. І таксама, каб тыя, хто побач з імі, бацькі, родныя, быць можа, парафіяне таксама ведалі, чым жывуць, што гэта не святары, не манахі, якія далёка ад рэчаіснасці, якія таксама вось з люду паходзяць, для люду пастаўлены, каб складаць ахвяру за грахі свае ўсяго люду. Так. Вось, дзякую шчыра вам. Я ведаю, потому што слухаю вас, што вы там часта робіце розныя конкурсы і дарыце розныя там падарункі. І я хацеў таксама сёння перадаць вось такі падарунак, который вы кому-нибудь падорыце, за што гэта кніга «Історыя адной душы» святой Тэрэскі ад
Ісус. та, Та якая самая менавіта... книга. Так, это тая книга, которую, дзякуючи Ізноў которой я гэта ў мяне. адкрыў свае пакліканне. Дзякуй шчыра, Дзякуй. дзякуй. Вось нашы радыёслухачы пачулі, што ёсць такая магчымасць. Вось. Дзякуй шчыра, заставайцеся з Богам, похвалёны Езус Христос. Навеки вечныя. вечныя. Амэн. З Богом. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Благословляйте Пана все